тэці неўміручыя радкі знакамітага паэта беларусі Цямнее край зубчаты бора і чэ забыўшыся рука заміж пярсідскага ўзора цівяток радзімы васілька радкі Масіма вданноович бясцэнны скарб нашай літаратуры як і тое пра што ён піша Мелодыка словаў заварожвае і адразу ўяўляеш сабе як змораная жанчына позна вечарам, задуна, не адрываючыся ад працы, чэ цудоўныя, залатыя, цяпер на ўвесь свет вядомыя пясы. А гэта сапраўды так, слуцкія пясы і ёсць скарп, вялікая каштоўнасць беларускай культуры. Не так шмат іх засталося на радзіме. Я разышліся па свеце, і зараз іх часта можна ўбачыць у калекцыях і музеях за мяжой. Пра, што дакрануцца да гэтай каштоўнасці і ацаніць прыгажосць цяпер стала магчымым і ўгродне дарэчы усе экспанаты з прыватнай калекцыі мінскага збіральнікадзе спаком мне засталася спадчына паміж сваіх і чужакоў яна мнеласкай маа' Выстаўка называецца зататтканая адзнака годнасці. Слуцкія паясы і кунтушовыя адзенне 18-19 стагоддзяў. Выстаўка яна паходзіць з такой прыватнай калекцыі, калекцыянер ржыве ў мінску, ён са старажытнага шляхецкага роду, штосьці яму дасталося у наследства і потым ён стаў збіраць. Цпер можна ўявіць сабе, як апраналася шляхта ў 17тым, 18 і нават 19 стагоддзях. Цікава тое, што галоўнымі элементамі адзення ў магнатаў і шляхціцаў былі жупан і кунуш. Жупан, так называлася верхняя мужчынская вопратка, апранаўся ў 16 стагоддзі, А вось кунуш прышоў яму на змену пазней. у стагоддзе 17 ты далёкія часы адзення для шляхты было адзнакай годнасці а вось прыкметай заможнасці канешне ж былі надта каштоўныя і дарагія паясы, зроблены на маннфактуры ў слуцку Вядомы той факт, што ў 16 стагоддзі у Манаты шукалі свае карані тады гэта было модным. Шляхта якая жыла ў той час на нашай зямлі адносіла сябе да ўсходняга народа сарматаў. Таму вопратка куннтуш вельмі падобная да ўсходняга адзення. Адтуль жа с усходу прыйшлі да нас і пясы. Семвалічна што мануфактуры ў той час якія выраблялі пясы называліся персіярнямі нясвіжы князь михаил каземир по прозвішщу рыбанька засноўвае мануфактуру праўда мануфактура да яго пераходзіць вельмі хутка слуцк і мануфактура стала працаваць у слуцку і ў слуцк прыязджае са стамбула армянін аванес маджаранс які на нашых землях становіцца я нам маджарскім і І гэтаму яну Мачарскаму удалося стварыць вельмі многае. Ён трошкі зменіў усходні пояс, бо ён улічваў густы нашых магнатаў і нашай шляхтай. Справа ў тым, што навастоке іх насілі не так, як любілі насіць на нашых землях. На ўсходзе іх скручвалі жгуцікам такім. І канцы падтыкалі, а на нашых землях любілі скласці один раз, потым другі раз прыгожа, вылажыць на Таліі. І потым гэтыя канцы падтыкнуць. яны звісалі. І таму пояс створаны маджарскім ён быў ну, просто дасканаый. Так мы ведаем, пояс прыйшоў з усходу, але ён набыў свае новыя рысы менавіта на нашай зямлі, згодна густам беларускай шляхты. Да 5 метраў даўжыню і 40 сметр у шырыню. Такія значна меншыя памеры ў адрозненне ад усходніх набылі нашыя паясы. Пояс складаўся з сярэдніка, бордзюра. і вось гэтая частка называлася галава. Тут звычайна два фрагмента две кампазіцыі а яшчэ прышываліся махры і ён быў двух асноўны і гэты бок добры і гэты а яшчэ сярэднік падзелены на две часткі чывоной на вяселле зялёнай на дзяржаўную службу на той стороне абавязкова была цёмная стараа на жалобную якойсьці такую падзею І гэта, безумоўна, заслуга ткача з усходнімі каранямі Яна Маджарскага, а потым ужо яго сына Ляввона. якія зрабілі пояс настолькі дасканаым, што іншым мануфакторам заставалася яго толькі копірваць. І на най выстаўке мы паказваем адзін пояс суцкі. Мы паказваем поясы Леонскай мануфаккторыі. Праўда, некаторыя з іх маюць метку суцк. Мы паказваем пояс грудзенскі, то ведае, што ў 17тым стагоддзя ў грудні таксама існавала мануфактура па вырабу паясоў. Заснаваў яе вядомы гродзенскі старастан Тонітэзнггаус, які марыў пабудаваць цэлы прамысловы горад, Кунштад з мноствам мануфактур. Аднак кунштад так і застаўся марай, якой не давялося спраўдзіцца, А паясы добра што захаваліся На ўспамін нашчадкам. Станіслав Август Панятоўскі, наш князь ікароль звярнуўся у нясвіш да Станіслава Караля радзівіла уже памянушцы пані Каханку, сына, таго, які заснаваў мануфактуру і попрасіў прыслаць сюды ткачан, Але той адмовіў. І таму у наш горад прыехаў ткач з Францыі і пачаў тут ткаць гэтыя паясы. рэчы на выставе можна ўбачыць паясы створаныя на рускай мануфактуры пачатку 18 стагоддзя, у час праўлення вялікага пяапершага, які забраніў насіць адзенне рускага пакрою. Так у той час пачала развівацца вытворчасць шаўковага адзення творчасць шолку, адзення, рускія паясы, яны таксама шолкавых нітачак, але ж яны адрозніваюцца ад нашых. Яны больш падобны на ўсходнія. яны больш шырокія і яны маюць тую ж структуру, што і слуцкія. Але напрыклад, на канцах гэтыя матывы іх не два, а 5,ыры, як на ўсходзе. Пасля паўстання тады ўша касцюшкі ў канцы 18 стагоддзя кунтушоы строй як прыкмета пааўстанцаў забараняецца шляхта яшчэ канешне нассіла такое адзенне але ўсё больш аглядавася на еўрапейскую моду паясы пачалі насіць як рэліквію ці дарылі свяараму ў нас тры Арната, гэта адзенне, літургічкае адзенне каталіцкага святара і яны маюць такія ўстаўкі калоны са слуцкіх паясоў. кава, што на паясах можна ўбачыць кветкі, яны хоць ружовыя, але так падобныя да васількоў. Макссім Богданович напісаў верш слуцкія ткачыхі. Праўда, ён пісаў, што ткалі жанчыны, гэта не так, ткалі мужчыны. У іх у руках больш моцы. Я прыбівалі вельмі так моцна у ток і тканіна атрымоўвалася больш такой плотнай. Праўда, жанчыны працавалі на слуцкай мануфактуры. Яны вось гэтую тоненькую шкавую нитчку абкручвалі дроцікам залатым ці сярэбраным. У Янамаджарскага быў сын лявун-мажрскі, які стаў таксама вельмі добрым ткачом. Ён уже працаваў з сярэднікам пояса і менавіта пры ім сяэднік стаў утрымоўваць палосы з геаметрычным арнаментам з раслінным арнаментам. Наогул цікава, што яны выкарыстоўвалі арнамент і барока, і класіцызму, еўрапейскія такія стылі. І гэты лявон маджарскі быў вельмі добрым ткачом но потым яксьці не нараджаліся у іх хлопчыкі не было ткачоў Праўда былі дзяўчаты і адна з іх выйшла замуж-за убельскага шляхцяча чслава манюшку і нарадзіўся ў іх сын станніслав манюшка. Слудская мануфактура працавала да 1848 года, а потым была зачынена, праіснаваўшы толькі 9дзегоддзяў. Калі гаварыць пра пояс, хіба што ён ніколі не выйдзе з моды, бо пайшло гэта з далёкіх часоў, калі пас сімвалізаваў кола, сонца і служыў абярыгам ад злых духаў. Праз гэта кола зло не можа падысці да чалавека. сы, сапраўдныя скарбы культуры беларусі і цяпер прыгожа і дасканала, глядзяць на нас з глыбіні стагоддзяў.